Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Больш не праграмісты і не распрацоўнікі. Даследавальніцкі цэнтр работа BUI назваў найбольш запатрабавальныя вакансіі ў Беларусі. Гэтак за трэці сёлетні квартал працадаўцы найчасцей шукалі прадаўцоў, кансультантаў і касіраў. Таксама запатрабаванымі былі менеджеры для продажу і працы з кліентамі. Топ-5 замыкалі кіроўцы, бухгалтары, кухары, а таксама пекары і кандытары. Сярэдні заробак, які прапаноўвалі працаўнікам у сферы гандлю, быў больш за 1000 рублёў, менеджерам амаль 2000. Сярэдні заробак для кіроўцаў склаў крыху больш за 2000. До новага года чыноўнікі абяцаюць беларусам дадатковыя зніжкі. Яны будуць дзеяць для беларускіх тавараў. Пра гэта паведамляюць у тэлеграм-канале Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Акцыя будзе датычыць як харчоў, так і нехарчовых тавараў. Агулам зніжка ад вытворцаў і гандлёвых сетак будзе дасягаць 10%. Паводле профільнага ведомства ўжо дасягнутая дамоўленасці наконт зніжэння цэнаў на кандытарскія вырабы, сокі, мэблю, адзенне і абутак. Пры гэтым чыноўнікі запэўніваюць, што асартымент зніжкавых тавараў будзе пашырацца. У Беларусі рэзка падаражэў курс долара. У некаторых абменніках ён дасягае 3 рублёў 70 копеек. Выданне «Зеркало» параўнала курсы розных фінансавых установаў. Даражэй за ўсё долар прадаюць у Белснежэканомбанку і Прыёрбанку. Танней за ўсё у Беларусьбанку. На курс долара ў Беларусі ўплывае імклівае паслабленне расійскага рубля. У суседняй краіне, у сваю чаргу, тое адбываецца праз зніжэнне аб'ёмаў экспарту нафты Індыі. Россия зладзіла масаваную атаку дронамі і крылатымі ракетамі па ўкраіне. Мэтай удару сталі энергетычныя аб'екты. Укрэнерга паведаміла пра экстраннае адключэнне святла ў шэрагу рэгіёнаў краіны. Гэтак пад ударам расійскіх вайскоўцаў апынуліся Кіїв, Одеса, Харків, Роўна, Чарнігаў, Мікалаїв і Луцк. Маємо відключення електроенергії в частині міста. Маємо відключення електроенергії у частці городу. На жаль, пакуль не працює електротранспорт. Працуємо над максимальним випуском автобусів, каб максимально перекрити тую кількість пасажирів, що перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо усю нашу інфраструктуру. І Луцк тепло, і Луцк водоканал до альтернативних крыніцаў енергії. У выніку атакі каля мільёна ўкраінцаў засталіся без святла. У Кіеве абломкі дрона ўпалі ў Днепрапетроўскім і Дарніцкім раёнах. У Харкаве пашкоджаныя корпусы вытворчых прадпрыемстваў і шматпавярховік. З папярэдніх звестак сама меней адна асоба пацярпела ў Вінніцкай вобласці. Школы ў частцы рэгіёну перавялі на дыстанцыйнае навучанне. Мігранты штурмуюць закрыты прапускны пункт на мяжы Беларусі з Польшчай. Відэа здарэння апублікавала польская памежная ахова. На кадрах відаць, як група людзей спрабуе трапіць у Польшчу праз ровар на пешаходны пункт пропуску ў Белавежскай пушчы. Мігрантам, якія пераходзілі мяжу ў недазволеным месцы, дапамагалі 3 памагатых, якія затым адышлі да пераходу з беларускага боку, узяўшы з сабой драбіны, з якімі пераадольвалі мяжу. У выніку 10 іранцаў, якія змаглі такім чынам прайсці мяжу, затрымалі на польскім баку. Што далей сталася з мігрантамі, не паведамляюць. Паліц зняволенага Ігора Карнея будуць судзіць паўторна. Гэтым разам яго абвінавачваюць у непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Цяпер зняволены журналіст адбывае пакаранне 3 гады зняволення ў шклоўскай калоніі нумар 17. Вядома, што яго неаднаразова змяшчалі ў карцер. Працэс над Карнеем прызначаны на 11 снежня. Справу разгледзіць суддзя Александр Траканаў. Таксама стала вядома пра суд над жыхаром Воршы Андрэем Падабедавым. Паводле віцебскіх праваабаронцаў мужчыну абвінавацілі ў распаўсюдзе экстрэмізму. Пры гэтым ён у сваіх сацсетках публікаваў здымкі з праўладнымі зоркамі, а таксама падтрымліваў напад Расіі на Украіну. На Віцебшчыне амаль адначасова адбыліся 2 дарожныя аварыі, у выніку якіх загінулі 2 асобаў, яшчэ 4 атрымалі раненні. Першае ДТЗ здарылася на трасе М8 Віцебск-Гомель, мяжа Украіны, у Аршанскім раёне. Аўтамабіль «Опель» выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з «Фольксвагенам». У выніку кіроўца апошняга загінуў. А вось кіроўцу «Опеля» і пасажыра «Фольксвагена» шпіталізавалі з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Другая аварыя адбылася каля вёскі Калінава. Кіроўца «Ніссана» не даў рады з кіраваннем. Выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з цяжкавіком «Вольва». 61-гадовая пасажырка легкавіка памерла на месцы. Стала вядома, калі ў Беларусі пачнуць прадаваць ялінкі. Першымі елачныя кірмашы стартуюць у Берасцейскай вобласці.
Гэтак набыць галоўны сімвал свята можна будзе з 18 снежня на Берасцейшчыне, а пазней і ва ўсіх астатніх рэгіёнах. Усяго па краіне запланавалі 590 гандлёвых пунктаў. Цэны на натуральныя ялінкі будуць залежаць ад даўжыні – ад 5 рублёў за паўметровае дрэўца да 23 рублёў за трохметровую прыгажуню. Даражэй будуць елкі ў катках. Іх кошт стартуе ад 28 рублёў. Таксама беларусам прапануюць елачныя букеты коштам ад 4 рублёў. 33-гадовы мянчук упрыгожыў сваё аўта навагоднімі гірляндамі. Відэа з машыны трапіла ў сацыяльныя сеткі, дзе яго заўважыла Дзяржаўтаінспекцыя. Там крэатыўнасць мужчыны не ацанілі і далі штраф за незаконнае пераабсталяванне транспарту. Вашай увазе рубрыка без каментара. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і беражыце сябе.